У гэту ціхую, святую ноч так хочацца ўсім цяпла і згоды. Аднак у свеце шмат яшчэ прычын, якія выклікаюць гнеў і слёзы. Мы сёння прапануем яшчэ раз задумацца над ісцінай жыццёвай, каб кожны сэрца змог сваё адкрыць любові і адданасці Христовай. Прысутныя, мы сёння вельмі просім вашай увагі і маленькага цярпення. Прад вамі зараз выступіць жадае варнянцаў маладое пакаленне. Пошли, мы ще ж у той магазин не зайшли. Маша подарунок купить треба. Успей. Куди ти вже так спішаєшся? Погляди, яка пригожусь вокруг. Мне надоели. Сегодня свято, а мы по магазинам мотаемся. А тобі тільки телевізор глядати і в інтернеті сидіти. Про подарунки раніше треба було думати. А ти казав, дорогая, у нас ще шмат часу. Поспеем. Ага, ось і поспели. Мама! Ти про дітей ліпш подумав би. Та тата! Що ти хочеш? Ось, бери сестричку, іди погуляй з нею. А ми з татом ще ось в магазин сходимо. Заправды, идите погуляйте, а то от вас и у свята, и у будни не отпочнешь. Усё, ідіть гуляйте. До речи, не кричи на детей, и в новую, и нас могут потом. А ти пожалуйста, пусти. Ернест, не сумуй, погляди, яка я ёлочка пригожа. Напевно, я хутка пригожать. Ну чому вони увесь час ругаються? Чим больше святов, тим больше сварок. Что это за коляды такие? Боже, я ведаю, что коляды это нечто связано с тобой. Да поможи, каб мои батьки более николи не ругались. Добрый день, дядуля, а что вы тут робите? Добрый день, детки. Добрый день. Детки, Робош попросил елочку украсить под костелом. Я часами помогаю, а сегодня так нема здоровья, так мне сегодня тяжко, а лишь треба украсить. А давайте мы вам допоможем. Дякую, детки, дякую за допомогу. А то в эти пересвяточные дни все люди такие заквапоченные, забеганные, все некие затурбованные, замученные. Все забылись про самую головную мысль колядов. Ты к чему, хлопчик, ты такой сумный? Так наши батьки такие же самые, неспокойные, нас ніби не зауважають. Свято нас завжди так, але гэтага хіба не змяніць. Детки, ваши батьки – это справа поправимая. Все магчыма поправить. Наиважнейшее – познать правду, что такое коляда. Так расскажите нам, дядулечка, а что такое коляда? Расскажу, детки, расскажу. Я присяду, ножки болят. Ой, а вы мне поможете елочку украсить? Добре, за здавальненнем. И я вельми хочу допомогти. Моя ты хорошая девчонка. Без тебя я не справлюсь, конечно. Поможи мне. Давайте, детки, давайте. Заглянем у коробочку. Ой, який пригожий аньол. Його крили ніби справжні. Цікаво, ангели так само зустрічають Боже народження з нами? Конечно, детки, конечно. Без анёла справа Божия не сповнилася бы. Менавіта анёл атрымаў самое важное задание – обвясціць людям прыйсце збаўцы ў гэты свет. У маленькім горадзе, Назарэце, на поўначы Ізраіля, жыла адна сціплая дзяўчына па імені Марыя. Яна любіла Бога і мела добрае і чыстае сэрца. Аднойчы
Марыі з'явіўся анёл Габрыэль, пасланы Господам, і сказаў: Радуйся, Мария, полная ласки, Господь с тобою, благословленная ты между женщинами. Не бойся, Мария, ты отримала ласку Бога, ты зачнеш полоні дитятка і народиш сина, і дасі ім'я йому Єсус. Він буде великий і врятує усіх людей від грехов. Але як же ж це буде, коли я ще не замужем? Дух Святый сыдзе на тебе, и силу всемогутного осенит тебе, тому и назовется дитя твое Сыном Божьим. Хай так і буде. Якую великую справу даверыў ён Марыі. Я, напэўна, таксама спалохалася, каб увидела жывога анёла. Добра, што он супакоіў і ўсё патлумачыў Марыі. Я, напэўна, было вельмі складана справіцца з усім гэтым. Конечно, детки, складана было. Але Бог заклопотіўся пра гэтую справу. Бог не пакінуў Марыю адну. Ён даў ей плотніка Юзафа, чалавека добрага, справядлівага, які вось менавіта і ўзяў на сябе вялікую адказнасць берагчы Божае дзіця. Яму таксама з'явіўся анёл і ўсё патлумачыў. Так, дзеткі, з'явіўся анёл. Слухайце, як гэта было. Даведаўшыся пра тое, што Марыя чакае дзіцятка, Юзаф не захацеў апазорыць яе і вырашыў патаемна расторгнуць ёй заручыны. Але толькі ён так падумаў, у сне з'явіўся Юзафу анёл. Юзаф, не бойся ўзяць жонку Марыю, тому што дзіця, якое яна носіць у сабе, ёсць ад Духа Святога. Яна народзіць сына і дасі імя яму Єсус, і врятуе усіх людзей ад грахоў. Сон гэта быў ці ява, але хай будзе так. Марыя, я з табою. Якая незвычайная, але вельмі цікавая гісторыя. Напэўна, у Юзафа і Марыі быў вельмі вялікі і прыгожы дом з мноствам агеньчыкаў, каб маленькаму Езусу ні ў чым не хапала нястача. Не, дзеткі, зусім наадварот. Езус прыйшоў у гэты свет не для таго, каб быць вось недаступным некаторым, але кожны чалавек, каб мог сустрэцца з ім. І так, як вось падобны агеньчык запаленай свечкі рассейвае цемру той ноччу, таксама вось і ў тую ноч гэты агеньчык асвяціў шлях для падарожных. О, а раскажыце пра гэта. Як гэта адбылося? Слухайце, дзеткі, як гэта было. Слухайце. Калі Марыя была ўжо цяжарная, ёй Юзафу прыйшлося накіравацца ў далёкі шлях, таму што рымскі імператар Аўгуст абвясціў перапіс насельніцтва па ўсёй яго зямлі. Для гэтага кожнаму жыхару трэба было прайсці ў свой горад. Горад, дзе жылі яго продкі. Родным горадам роду Давіда, да якога належаў Юзаф, быў горад Бэтлеем, куды яны і накіраваліся. Калі ж яны нарэшце прыйшлі туды, надышоў час нарадзіць дзіця. Месца ні ў адным доме для іх не знайшлося, але агеньчык святла прывёў іх у стайню. Менавіта тут, сярод жывёл, насення, і адбылася самая значная падзея ў жыцці ўсіх людзей. Гэтай святой ноччу нарадзіўся Езус Хрыстус, збаўца свету. Ой, як жа гэта незвычайна.
А што гэта за палачкі такія? Дзеткі, гэта палачкі, гэта посахі пастушкоў, якія ў тую ноч пасвілі авечкі паблізу Бэтлеема. Гэта былі простыя бедныя людзі, і анёл Божы ім аб'явіўся, абвяшчаючы, што нарадзіўся Божы сын. Мы с нетерпением чакаем продолжения этой истории. Конечно, слухайце. У той час вакол горада Бэтлеема былі пастбішчы. У ноч, калі нарадзіўся Езус, некаторыя пастушкі не спалі, сцераглі сваё стада. Раптам перад імі ва ўсёй сваёй велічы з'явіўся анёл Божы. Не бойтеся, я объявляю вам великую радость, якая будет во всех людей. Сёння у Бетлееме народился Збаўца, Сын Божий, Иисус Христос. Идите туды, у хляве знойдите немаўлятка, якое ляжыць у яслях. Як толькі анёл знік, пастушкі пачулі дзіўны спеў. Гэта цэлыя хоры анёлаў спусціліся з нябёсаў, каб прывітаць маленькага Езуса і абвяшчаць усяму свету радасць. Вітай, Езу. Я принес тобі маленькую булочку. Ведаю, яна не накормить твою сім'ю, але ти у хуткім часі накормиш усіх людей своїм святим тілом і дорогою кров'ю, бо ти єсть хліб живий, який зійшов з неба. Вітаю тебе, Єзу. Я принес тобі кошечок за яблучками. Езу, а я принес тобі молочка. Як жа гэта хвалюча і чула, сам Бог прыйшоў у наш свет, каб выратаваць нас, каб мы не сварыліся з нашымі блізкімі. Ой, а наша ёлочка ўжо такая прыгожая, значыць, і свято зусім блізка. Але чагосьці на ёлачцы не хватае, правда? Не хапалі на нашай ёлцы дзеці зоркі. Менавіта зорка, яна была тая, якая указала шлях мудрацам, якія ішлі здалёку да нованароджанага збаўцы. Мудрацам? А хто такія мудрацы? Зараз раскажу, але найперш давайте вось гэту нашу зорку павесім на ёлку, каб яе кожны, хто будзе ўглядацца, бачыў. Вось, зусім іншая наша ёлка. Гледзячы на гэту ёлку, убачыць гэту зорку не толькі мудрацы, але і ўсе мы. Праз некаторы час пасля нараджэння Хрыста з далёкіх усходніх краін прыйшлі ў Іерусалім валхвы, мудрацы. Гэта былі вучоныя людзі, якія вывучалі зорнае неба. Яны ўбачылі вялікую, прыгожую зорку, якая зазяла на небе з нараджэннем збаўцы, і прыйшлі
укланіцца Божаму дзіця. Прыйшоўшы да юдеяў, яны пачалі пытацца. А дзе цар іудзейскі, які нарадзіўся? Такія чуткі пра нараджэнне новага цара моцна затрывожылі іудзейскага цара Ірада. Ён спалохаўся, што гэтае немаўля, калі вырасце, стане яго сапернікам і адніме ў яго ўладу. Так як Ірад быў жорсткім чалавекам, то ён вырашыў пагубіць Ісуса Хрыста. Ён сказаў мудрацам: Знойдзеце гэтае дзіця, вярніцеся сюды і скажыце мне. А калядная зорка прывяла мудрацоў у тое месца, дзе быў Ісус Хрыстос. Валхвы пакланіліся навароджанаму збаўцу і прыпаднеслі яму свае дары: золата, як цару, ладан, як Богу, міру, як чалавеку, які павінен памерці на крыжы. У сне анёл ім адкрыў злыя намеры цара Ірада, таму яны не вярнуліся да яго, а пашлі дадому іншай дарогай. Так, детки, нараджение Божьего Сына стало самая важная подея в истории человечества. Анёлы Божие углядалися в обличчя Бога и спевали песню хвалы. Але многие люди не приняли Бога, одраклись. И тому Марии с Юзефом пришлось утекать с маленьким дитятком Иисус, бо Ирод загадал забить усіх детей у Бетлееме, коли доведался, что мудрецы не вернулись до его. Але ж гэта несправядліва, чаму Бог не дапамог ім? Так, детки, у свеце шмат чаго несправядлівага. Шмат людзей, якія яшчэ плачуць, шмат людзей, якія яшчэ перажываюць. Езус прагне, каб слёзы кожны чалавек выцер. І Бог прыйшоў у гэты свет, каб кожны чалавек стаў шчаслівым. Дзеці, хутчэй ідзіце сюды, Зноў ты крычыш на дзяцей. а ты на мяне. Ой, прабачце, калі ласка. Добрый дзень, дзядуля. Добрый день, дорогой. Хто вы такі? Што тут робіць? А я вот при костеле помогаю трошки. Пробаш попросил на свято под костелом елочку приготовить. А мне сегодня так дрянно было. А я зрозумів, что это ваши детки, и мне не помогли, украсили, приложили эту святочную елку. Дякую вам великое. Ну, мама, ну тата, ну послухайте вы мяне нарэшце. Ну, А ці ведаеце вы, а што такое каляды? конечно, ведаю. Можна сказаць, што ведаем. Гэта вялікае свята. Тады ў мяне ёсць для вас адна добрая гісторыя, якая змяніла ўсё жыццё чалавецтва. Так, маёй жонцы ёсць у чым мяняцца. Ды і табе таксама. Ды і ўсім нам. Дзеці, паглядзіце, што мы вам купілі. Я хочу подарить свой подарунок маленькому Езусу, як мудрацы подарили Езусу золото. Я так само, у яго сёння дзень нараджэння. Какие вы золотые детки, какие вы хорошие детки. Вы теперь положите под елочку, а придя пробаш отчинить костел, и он занесет до Бетлейки. Добре? А вы теперь ложите под елочку. Какую вы пригожие. Молодцы, детки. Дякую вам великое. Тата, мама, пригожа у нас ёлочка атрымалася. Вижу, пригожа. Цяпер, гледзячы на ёлку, я буду заўсёды помніць гісторыю Божага нараджэння. Дык што гэта за гісторыя? Зараз раскажу
покажу. Не ўсе яшчэ людзі ведаюць, што было 2025 год назад. Не ўсе яшчэ людзі слёзы свае выцерлі, не ўсе беды зніклі, не ўсе войны скончыліся. Але ёсць самая галоўная навіна. Нарадзіўся Божы Сын, Збаўца Езус Христос, які прагне кожнага ўзбагаціць. Найважнейшае – адкрыць сэрца для яго. Цяпер мы па-сапраўднаму зразумелі, што такое каляды. Каляды – гэта сямейнае свята. Няхай усе сем'і будуць шчаслівыя. Езус прыходзіць, каб даць нам любоў і свет, якімі мы павінны дзяліцца з нашымі блізкімі. Дзякуй, добры чалавек, што праз наш прыцеп адкрылі нашае сэрца. Дзякуй вашым дзеткам за дапамогу, бо вашы дзеткі залатыя, а значыць і вы, бацькі, у іх таксама залатыя людзі. Жадаю вам шчасця ў гэтым свяце. Дед, я вас так люблю. І я. И мы вас любим. Дякуй, Боже, ты почув нас, ты можешь усё. Радостную весту
Мілане у Христі Пану, брати і сестри, здається, у календарі вельми часто Боже народження, так недавно ми його відзначали. Але коли глядим, насамрэч, пройшов цілий год. І 2024 уже амаль за нами. Наближається 2025, пригожий юбілейний год, коли Папа Францішек у Ватикані адчыніць урачыста галоўныя дзверы святыні. Таксама біскупы у сваіх дыяцэзіях абвесцяць вось гэты прыгожы год юбілейны. Які ён будзе гэты год для кожнага з нас? Залежыць сапраўды ад кожнага чалавека. Так як у сцэнарыі вось гэты дзядуля, які апавядаў дзеткам пра Божае нараджэнне, вось ён успомніў, што на зямлі яшчэ не ўсе людзі выцерлі слёзы. На зямлі яшчэ не ўсе зніклі беды. На зямлі яшчэ не ўсе закончыліся войны. Але ведаем, што сталася самае галоўнае. Нарадзіўся Езус Христос, Сын Бога жывога, які прагне прыйсці ў жыццё кожнага чалавека. Толькі нам гэтае сэрца нашае трэба для яго адчыніць. Запросім жа нованароджанага збаўцу у сваё сэрца, у сваю сям'ю, каб Езус пасяліўся разам з намі. Слова сталася целам і пасялілася сярод нас. Няхай і ў гэтым набліжаючым годзе 2025 юбілейным Езус пранікае наша жыццё сваімі дарамі і ласкамі. І як заўжды традыцыйна прагну ламацца белым хлебам, аплаткам з тымі, хто церпячыя, тыя, хто ў шпіталі, тыя, хто адзінокія, тыя, хто не змогуць прыбыць у нашу святыню парафіяльную, каб вось раздзяліць гэту радасць святочную, Христовае нараджэнне. Няхай белы хлеб, аплатка узбагаціць наша жыццё. Няхай Христос адорыць нас патрэбнымі дарамі і ласкамі. Няхай кожны чалавек атрымае ад Бога тое, што найбольш патрабуе, асабліва здароўе для душы і цела. Таму добрых вам, шчаслівых і благаславёных святаў Божага нараджэння. Христос нарадзіўся, Бог уцелавіўся, славім Яго. І гэтым хлебам ламаюся з кожным з вас. Са святам!